Вітаю вас, мае шаноўныя сябры, на канале Вохра Сервіс. І сёння на нашым стале наступны пацыент. Двух'ядровый планшет дзядуля Go-Clever Tab M813G. Планшет не включается, не подзаряджается ни флеш-тулом, ни инфинити-донглом, ён не прошивается. Высвятляется информация об отсутности инициализации флеш-памяти. На плате у нас распаяны чип флеш-памяти ForeSay. Калі мы паспрабуем подключить плату до лабараторника и націснем на кнопку Power, то убачым спажыванне тока недзе у 110 мА. Пасля адпускання кнопкі Power спажыванне тока у нас падае на 0. Гэта сведчыць пра тое, што працэсар і кантролер сілкавання у нас спрабуюць запусціць плату, але ж пампоўка у нас нават і не пачынаецца. Зноў-такі гэта выпад у бок дохлай флеш-памяці. Калі мы падкінем кабель USB, то на пінах акумулятора можам мультиметрам замерыць статычную напругу у 3,6 вольта. І падчас падключення акумулятора вольтаж у нас ні ўверх, ні ўніз не мяняецца. Гэта кажа нам пра адсутнасць падзарадкі. Такім чынам, я раблю выснову, што на гэтым планшеце тыпавая праблема. Дохлая флеш-памяць ForeSay. Але ж ва ўсіх майстраў, якія сутыкнуліся з рамонтам дадзенага планшета, вызначалася адна галоўная праблема. Нідзе, нават на AliExpress, немагчыма у продажы знайсці дадзены чип памяці. Што я хачу зрабіць у сваю чаргу? Я буду выпаивать флеш-памяць, замераць мультиметрам, ці паўплывала гэтая працэдура на вольтаж падзарадкі акумулятора. Потым я паспрабую на донарскіх сваіх платах падабраць памяць ад іншага вытворцы і запаяць. Буду спрабаваць прашыць планшет і, можа, мне пашанцуе аднавіць яго працу. Буду рабіць гэта, неўзіраючы на тое, што замоўца спадарыня Ірына ўжо махнула рукой на гэты планшет, кажа: «Віталь, там выкінь ты яго». Са спартыўнай сваёй зацікаўленасці дзеля вопыту я паспрабую гэта зрабіць. Рыхтуем плату да выпайкі флеш-памяці, накрываць працэсар MT8377, а таксама чипы RAM-памяці будзем вось такім кавалкам ад ноутбучнай сістэмы ахладжэння. Яна вельмі файна кладецца, закрывае усе нашыя 3 чипа, а таксама кладецца і сваім хвосцікам на кантролер сілкавання. Гэтую частку мы абаронім манетамі. Прымяраемся пінцэтам. Мікрасхему будзе здымаць зручна. Уключаем праднагравальнік. Чакаем, пакуль плата прагрэецца недзе да 100-110 градусаў. Готово. Значить так, шановне моє, зараз
мы будем интегрировать на плату планшета Go Clever Tab M813G донорскую флеш-память Samsung, снятую с планшета TechSet TM8054. Родная флеш-память у нас имела емкость 4 гигабайты, донорская 16 гигабайтов. Родная память ForSI с маркировкой NCEMBS61 злучник 08G. Меняем ее на Samsung с маркировкой KLMAG4FE3B злучник A001. Яны мають однольковую версию XCSD ревизии 1.5, MMC версии 4.41. Преднагревальник уже нагрел плату до 115 градусов. Берем фен и литуем. Чип у нас сел. Выключаем преднагревальник и чекаем, пока плата остынет. У нас есть змены. Плата у нас прошилася. Прошивка, так само як і флеш-тул, были спампованы на форуме For-PDA. Infinity Dongle плата адмовілася прошиваться. Прошилася яна вышэй адзначаным флеш-тулом для версии 13.04. И бачим, что подзарадка у нас пачала працаваць. Спажыванне тока каля 900 мА, это нормально. Зараз я почекаю, пакуль аккумулятор у нас подзарадится. А пасля мы плату подкинем до дисплейного модуля и паспрабуем уключить планшет. Запампуецца ён ці не, таксама пакуль што невядома. Шановныя мои, подводзім вынікі. Дзіўна, але ж наш круглы мярцвяк ажыў, падняўся з мёртвых. У дадзены момант я яго падзараджаю, каб аддаць заўтра Ірыне. Усе функцыі працуюць, я ўжо праверыў. Нават нам удалось зрабіць апгрейд дадзенага планшета. Калі мы зайдём у налады, націснем на укладку памяць, то убачым, што замест завадскіх 4 гигабайтаў памяці у нас стала 12,23 гигабайта. Гэта будзе бонусам для Ірыны. Бонусам за яе доўгае цярпенне. Чаму? Што граха таіць, у кожнага сервісника ёсць вісякі, як у дэтэктываў нерасчыненыя справы. Вісякі — гэта дэвайс, які вельмі доўга знаходзіцца ў рамонце. Уявіце сабе, што гэты планшет праляжаў у мяне крыху болей за год. Зараз патлумачу чаму. Па-першае, як ужо было сказана вышэй, памяці ForSI не было нідзе ў продажы, нават на AliExpress. Па-другое, толькі нядаўна у мяне з'явіліся донары, на якіх знаходзіліся мікрухі флеш-памяці, годныя для інтэграцыі ў дадзены планшет. За кадрам засталіся два рэболы. Першая інтэграцыя флеш-памяці Kingston з планшета Prestige аказалася няўдалай, а вось з планшетам TechSet
TM8054 и флешкой Samsung нам пашанцавала. І аб'ём флеш-памяці тут і не пры чым. Галоўную ролю адыграла супадзенне рэвізій XCSD. Флешка Samsung мела проста тую ж самую рэвізію. Скажу нават, што не прыйшлося правіць конфігі праграматарамі тыпа Z3 Gitach. Такім чынам, рупліва вывучайце тэму, накоплівайце донараў, не шкадуйце грошаў, яны невялікія, каб набываць паламаныя дэвайсы дзеля донарскіх запцацкаў, і вам прыбудзе. Не спыняйцеся, эксперыментуйце. І все будзе добра. Дзякую вам, што глядзіце мае відосы. Усяго вам найлепшага. Да пабачення на канале Вохра.